Христос воскрес! Вітаю вас, мої дорогі парафіяни, батьки і хресні, умиловані в Христі Пану, брати і сестри, слухачі недільної проповіді. З послання до Римлян з 8 глави ми сьогодні почули слово у акламації перед Євангелієм, що ми прийняли духа усиновлення. Ми прийняли духа усиновлення, і у яким духу ми кличем Абба, Ойче. Ми з вами сьогодні так само будемо свідками Святого Хресту, дитяті. Да? І кожен з нас, ось це усиновлення, духа усиновлення ми з вами отримали під час Хресту. І Костел, принаймні у літургії, некілька разів у год закликає нас до того, щоб ми обновляли эту свідомість синовства Божого. Но наймацнее это робим, конечно, у Великую Суботу, коли литургия светла, мы выракаемся зла и обновляем нашу лучность с Господом. И там обновление Христу отбывается у литургии. Подчас миссии будем с вами в этом году, даст Бог, осенью переживать, так само будет певне обновление нашей духовной свідомости, глубокой свідомости детей Божих. Да? Ну и там різні реколекції. Сьогодні я хотів би так само, згодно з Божим Словом, щоб ми менавіта у собі ось цю свідомість обновляли. Закликаю до того, сам почав практикувати це. Коли я раніцею стаю, просинаючися, я прославляю Бога, і потім кажу, що я Божє дитя. Я Божє дитя, я Николай, я Божє дитя. Я починаю день у свідомості, що я син Господа. Це вельми важно. Ти обвіщаєш найперш самому собі, що ти Божє дитя на этой землі, і в этом скрита велика тайна того, що ти збираєшся додому Отця. Що ми тут часово і проходимо в цей земний наш шлях, і ми хочемо вернутися в дом Отця. Тільки вийшли. З руки Бога ми вийшли і хочемо до Його вернутися. Потім ти обвіщаєш це перед ангелами і небом. Да? І так здається, бо духовний світ, він відкритий, постійно ми з вами знаходимося в духовному світі. Ти обвіщаєш, що ти дитя Бога. Ангели, архангели, Господь це чує. І чує це злий дух. Ти обвіщаєш це перед сатаною, що я Божє дитя. Это важно. І ми ходити повинні в этой свідомості. Мало того, я недавно вернувся з реколекцій, проводив реколекції для сімей назаританських цілий тиждень. Ми з ними розважали на тему хождения в любові, не? Ходить у любові Божій. І ось цю думку хочу вам так само сьогодні передати, що ми з ними ділився сім'ями. Ось ця свідомість дітей Божих і наша лучність з Отцом, бо дух усиновлення дає нам можливість бути у сталій сувязі з Отцом Небесним. Отець дав нам Духа Святого, і цей дух – це дух усиновлення. Бог нас усиновив силою Святого Духа, а наш Бог Отець хто у своїй сутності? Наш Отець є Богом любові. І, значить, ми з вами діти любові. І в цій свідомості, що я любиме дитя Господа, нам треба жити. Сапраўды, у практиці життя християнина це так непросто, як я бачу. Многие люди не то, что себе усведомить это не могут, там некий момент, да? Принять это не могут, тому что мы у штоденности, не маючи опыта любови у наших семьях, не маючи опыта любви наших батьков, серед наших близких, у наших осероді вельми мало любові. Сапраўдна, Божей любові, не человеческой. Человеческой у нас хватает. Эгоистичная человечая любовь у нас есть, як у язычников так само.
А вось сапраўднай Божай любові, памазанай Духам Святым, якая выходзіць з сэрца любячага ад Господа, мала. Таму што многія людзі нават самога сябе не любяць, прыняць сваю сутнасць, што ўвогуле ты жывеш на этой зямлі і ёсць глыбокі сэнс твайго жыцця, што ты павінен жыць, таму што Бог цябе любіць. Малы працэнт. Такіх людзей мала на зямлі. Разумееце, як это важна? Это дае сэнс усяму твайму жыццю, усім тваім працам, усё, што ты робіш, калі ты жывеш свядомасцю і адчуваеш у сваім сэрцы, што ты любімае дзіця. Сядзі і думай, называючы сваё імя, што ты любімае дзіця. Адзінае і непаўторнае. І кожны з нас так. У Бога мы дзеці. І Езус, паглядзіце, Езуса вучні просяць, каб наўчыў малітвы. Езус прабываў на малітве з айцом, калі перастаў, вучні яму кажуць: «Пане, навучы нас маліцца, як Іян навучыў сваіх вучняў». І Езус учыць іх малітвы. З чаго ён начынае? Абба. Ойча. Маліцеся да Бога так. Абба. Бог ваш Отец. Это першае слово, якое Езус научыў нас молиться. Он не сказал: абсолютный Господь, величайший, там, знаете, там, всемогутный. Не. Кажа, калі моліцеся, моліцеся так. Ойча, Абба, Бог наш Отец. Это меняе все. І ўсё наша жыццё хрысціянскае павінна быць скіравана на тым, каб мы гэта дзяцінства ў сабе адкрывалі. Як яго адкрываць? Езус далей кажа нам у Евангелii: «Прасіце, будзе вам дадзена. Шукайце і знойдзеце. Стукайце і адчыняць вам». Што нам надо рабіць, каб адкрываць гэтае Божае дзяцінства? Прасіць. Калі не маеш веры, прасі. Калі не маеш любові, прасі. Прасі. Езус кажа: прасіце, і будзе вам дадзена. Які працэнт людзей просіць Бога аб гэтых дарах? Які працэнт людзей, які працэнт хрысціян шчыра моліцца сэрцам? Шукайце, кажа Езус. Адносін з Господам трэба шукаць, яны самі не прыйдуць. Шукайце Бога, а знойдзеце. Езус кажа: шукайце валадарства Божага, найперш шукайце валадарства Божага, усё іншае вам дадасца. Хто шукае валадарства Божага на зямлі? А Марыя кажа: шукайце волі Господа. Хто шукае волі Господа? Мы не лічымся з волей Бога. Мы заняты все своими справами и потом думаем: а дзе Бог? А мы хоть раз спрашиваем, якая ёсць воля Божия у маім жыцці, як мне правильно поступить? Я считаюся з Божым Словом. Для мяне яно важно, аўтарытэт Бога важны. Які працэнт людзей ходзіць у храм? Стукайце, адчыняць вам. Касцёл зачынены, біў дзверы, заходзь у храм. Стукайся, будзе табе адчынена. Стукайся ў нябёсы, будзе табе адчынена. Прасіць, шукаць, стукаць. Во, гэта адносіны з Богам. Калі гэтага чалавек не робіць, то як ты адкрыеш у сабе Божае дзяцінства? Ніяк. Яно не прыйдзе, седзячы на диване, у телевізора, у інтэрнэце з гаджетамі. Не прыйдзе валадарства Божае, не спазнаеш любві Божай, не спазнаеш. Я сёння раніцай сидзеў у канфесіянале, спавядаў перад першай імшой, і ў сэрцы маім такое натхненне было, я думаю, што это ад Духа Святога. Я так сидзеў праз рышотачку, слухаў споведзі і назіраў, як людзі заходзяць у храм, нашы парафяне, і ў мяне ў сэрцы: скажы ім, што яны важныя,
што яны нечага шукаюць. Яны аб нечым просяць. Яны ідуць да мяне. Пахвалі іх. Я ім пра гэта казаў і вам кажу. Вы важныя ў вочах Божых, бо вам нешта трэба. Бо вы нешта шукаеце. Вы аб нечым просіце. Раз вы прыйшлі ў касцёл, значит, вам нешта надо. І аллилуйя! Цаніце сабе дар веры, дзяцінства Божага, развівайце яго. Уставай раніцай, гледзячыся ў зеркало, пачынаючы свой дзень, кажы: Боже, я ж твоё дзіця. Я любімае дзіця. Ад этой свядомасці табе лягчэй жыць будзе. І не будзе страшна пачынаць дзень. Не будзеш баяцца гэты дзень заканчваць. Не будзеш баяцца праблем, якія ў цябе там ёсць жыццёвыя. Бога шукай. Прасі Господа, Ён чуе. Паглядзіце, як Езус прыгожа нам паказвае прыклад, расказвае нам прыпавесць пра сябра, который у поўначы прыходзіць і просіць хлеба. Ноч стукае, хлеба просіць, а той знутры кажа: не турбуй мяне, бо дзверы замкнёны, дзеці мае на ложку, і куды я табе буду вставаць тут хлеб даваць? Не магу стаць і даць табе хлеба, не? Езус кажа, калі ён не ўстане, не дасць яму хлеба з-за таго, што сябра ягоны, то з-за настойлівасці. Калі ён будзе стаяць і стукаць у дзверы, то проста надаесць, ён стане і дасць яму этого хлеба. Ідзі ты, возьми хлеб і не дуры мне галавы, я пойду спаць, не даеш мне спаць. А Езус кажа: калі у некага з вас бацькі сын папросіць рыбы, ці той падасць яму замест рыбы змяю? Калі вы, кажа, будучы злымі, мы злыя. Мы вельмі часта бываем нядобрыя, бо добры ёсць толькі Бог. І калі мы яго наследуем, толькі тады мы можам быць добрымі, а так в асноўным мы злыя. І кажа, калі вы, будучы злымі, умееце даваць добрыя дары сваім дзецям, то тым больш Отец Нябесны дасць Духа Святога тым, хто просіць. Только просіце. Каб быць добрым, каб сябе любіць, каб любіць другога чалавека і бачыць у ім нешта добрае, табе патрэбны Дух Божы. Ты не ацэніш у чалавеке нічога толковага, бо сатана будзе круціць у тваёй галаве, толькі будзеш бачыць яго недахопы. Ты будзеш мець пастаянна нейкія прэтэнзіі да роднай маці, да бацькі, бо то не тое, бо гэта не тое. А як можа маці быць для цябе дрэннай? Альбо бацька? Нават калі ён табе змяю падаў бы места каменя, ён бацька. І твоё сэрца за гэта нясе адказнасць, а не бацька твой, не маці. То, што ўнутры ў цябе, як ты это для сябе адбіраеш. Разумееце, як гэта важна? Каб убачыць у чалавеку, яшчэ раз паўтару, нешта добрае, трэба мець у сабе Духа Божага. Бо в асноўным мы бачым недахопы ў другім чалавеку. Наш эгоізм, наша чалавечая любоў бачыць у чалавеку толькі тое, што мне выгадна, што мне адпавядае. А калі я у сэрцы маю любоў Божую, калі я адкрываю ў сабе Божае дзяцінства, то ў іншым чалавеку я пачынаю бачыць добрае і больш добра, чым зла. Это дзіўна працуе. Это працуе толькі у Божым Духу. І ў сэрцы таго чалавека, хто гэтага Духа Божага ў сабе мае. Таму прасіце, прасіце Духа Святога. Шукайце Господа, стукайце ў неба і прасіце аб Божых дарах, якія так патрэбны, каб ты жыў шчасліва, каб ты хадзіў у свядомасці, што ты любімае дзіця Божа. Не буду зараз нават правяраць у вас, пытаючыся аб тым, хто з вас свядомы таго, насколькі ты ходзіш як любімае дзіця Божа, таму што малы працэнт гэта прызнае, паверьце. Мы об этом нават не думаем.
А вот задумайтесь сегодня. Задумайся, человек Божий, насколько ты отчуваешь себе Божьим детем и любимым Божьим детем, насколько ты себе любишь, насколько ты себе ценишь, насколько ти глядиш на себе очима Божими. Це питання треба собі задавати. Отець, нехай Твой Дух кранає наше серце, каб ми убачили у нас самих Твой сапраўдны образ, каб мы умели цаніць свое жыццё, што мы Твои дзеці. Амен.